Алесь Радкевіч. Бацькоўская хата. Стаіць пры дарозе бацькоўская хата. Калісьці жылі мы ў ёй небагата, але была бульба і хлеб чорны з печы. Было што абуць і накінуць на плечы. Аб гэтым заўжды клапаціўся наш тата. І днём, і ўначы працаваў ён заўзята. Тата ўсіх нас вучыў працаваць, і хату бацькоў ён прасіў захаваць. Стаіць пры дарозе бацькоўская хата. Няма ўжо матулі, сышоў даўно тата, сястрыца памерла, памерлі браты, таму няма сэнсу хадзіць мне туды. Ніхто ў той хаце мяне не чакае, кароўка ў хлеве даўно не рыкае. У вокны святло не такое гарыць, а хатка сама у самоце стаіць. Сумую і я, калі там праязджаю. Дзяцінства, юнацтва сваё ўспамінаю. Сэрца і душу настальгія кранае, але ненадоўга услед папускаю. Магчыма, не варта да сэрца ўсё браць, але як жа можна яму загадаць?